За свою амаль 20-гадовую гісторыю адзіная ў Беларусі школа бондараў паспела не раз даказаць. Старажытнае мясцовае рамяство паспяхова працягвае жыць. Дзеці, ахвочыя да ручной працы, ідуць, драўляны посуд вырабляецца. Але, як высветлілася, не адзінымі бочкамі і дэкаткамі жывуць мясцовыя ўмельцы. У нетрадыцыйнай якасці субпадрачыкаў педагогаў бондарскай школы прыцягнулі сёлета да аднаўлення радавой сядзібы Наполеона Орды, якая ўваходзіць у аднайменны музейны комплекс. Я считаю, что в этом деле должны принять участие абсолютно все. Каждый гражданин, тем более мы, ивановцы, коль этим делом занимаемся. Поэтому, когда стал вопрос, кто же будет изготавливать окна восьмигранники для того, чтобы, в общем-то, до заморозков закрыть тему по фасадам усадебного дома Наполеона Орды, скажу так честно, что я лично проявила инициативу, что это могут сделать наши ребята. Вось так выглядаў асябняк мінулай восенню. Тады з-за недастатковага фінансавання працэс аднаўлення замарудзілі, але не спынілі. Паралельна працягваўся збор сродкаў на яго працяг. І вось нарэшце ў другой палове гэтага года работы ва ўрочышчы Чырвоны двор аднавіліся. Па ходу справы знайшлося прымяненне і ивановским бондарам. Нам осталось еще подшлифовать кое-где, закруглить фаски и обязательно чем-нибудь покрыть, чтобы оно простояла дольше. Работа по вырабу двух восьмивугольных вокнаў, якія ўжо на гэтым тыдні установяць на другім паверсе сядзібнага дома для маладых настаўнікаў, аказалася лёгкай. Чаго не скажаш о папярэднім дзяржаўным заказе, за які не рызыкнула ўзяцца ніводная будаўнічая арганізацыя. Надзвычай складанага прафесійнага падыходу запатрабаваў удзел у рэканструкцыі моладаўскай ратонды, фамільнай капліцы пахавальні з Кірмунтаў. Самое основное это было внутри сделать основание, на которое затем надевался вот этот деревянный купол, который мы сделали в виде бочки, и к нему закрепляли вот эти фигурные элементы. Нужно было очень много совместить. То есть, если что касается бондарства, то есть мы знаем, как делать бочки, что касается окон, мы знаем, как сделать окна, да. А там нужно было и бондарство, и столярное, и какие-то очень ординарные вещи. Акрамя зберажэння бондарскіх традыцый, у апошні час тут клапоцяцца і аб захаванні яшчэ аднаго спецыфічнага віда мясцовай творчасці – агоўскага роспісу па дрэве. Таго самага, які рабіў куфры гэтага палескага рэгіёна непаўторнымі і асаблівымі. Эта роспись максимально похожа на ту, это мы делали с детьми. Но мы ее не грунтовали и не делали флюндровку, вычесывая вот эти вот узоры красок. Мы просто нанесли с детьми, какое вот оно было. 10 гадоў таму Івановская школа бондараў атрымала спецыяльную прэмію прэзідэнта краіны за духоўнае адраджэнне ў намінацыі «Народная творчасць». Сёння ва ўстанове ўпэўнены, атрымаць прызнанне найвышэйшага ўзроўню можна зноў, бо для гэтага ёсць усе важкія падставы.